Станіслав Ляшчынскі быў не тузінковай асобай. Паходзіў з магнатаў, чылі не з простых людзей. Але сярод магнатаў было шмат шэрых асабовасцяў, пра якіх гісторыя проста маўчыць, не ўпамінае. А гэта чалавек добрых здольнасцяў, адукаваны, вельмі энергічны, энергічны да глыбокай старасці. На працягу амаль сяго свайго веку, 90 гадоў пражыў чалавек. І да канца жыцця просто кіпеў энергіяй. Неверагодны лёс. То закідаў яго на каралеўскі трон, то заганяў у далёкую французскую правінцыю, то зноў уздымаў на вяршыні міжнароднай палітыкі. Але всюды ён быў вельмі энергічным. Ягонае надзвычай доўгае жыццё было напоўненае шматлікімі прыгодамі і нечаканымі паваротамі лёсу. Неадназначнасць асобы і месца ў нашай гісторыі зрабілі яго фігурай другога плана. Але за доўгі час панавання замежных дынастый ён быў сапраўды сваім манархам на стальцы Рэчы Паспалітай. Будучы кароль і вялікі князь Станіслаў Ляшчынскі прыйшоў у гэты свет 20 кастрычніка 1677 года у Львове. Ён паходзіў са знакамітага магнацкага рода гербу Вянява, аднаго з самых старажытных у Рэчы Паспалітай. Як многія маладыя магнаты ў той час, юнак спачатку атрымліваў хатнюю адукацыю, потым багата падарожнічаў па Еўропе. Станіслаў Ляшчынскі быў чалавекам лёгкім на пад'ём, адкрытым для зносін і новых знаёмстваў, разам з тым добра выхаваным і адукаваным. Па вяртанні на радзіму 20-гадовы магнат хутка робіць імклівую кар'еру. За сваю падтрымку Аўгуста II Станіслаў Ляшчынскі атрымлівае ад манарха ганаровы тытул падшашага вялікага кароннага. Але сапраўдны ўзлёт быў яшчэ наперадзе. Станіслаў Ляшчынскі бясспрэчна меў здольнасці да дзяржаўнай дзейнасці. У 19 гадоў ён ужо абіраўся паслом на Соймы. У 20 заняў пасаду кароннага падчашага. У 22 гады стаў ваяводам пазнанскім. На ваяводскую пасаду яго прызначыў новы манарх Аўгуст II, які, відаць, інтуітыўна адчуваў тое, што Ляшчынскі належыць да патрыётаў, якія былі супраць чужаземнага панавання ў нашай дзяржаве. Рэч Паспаліта ў той час знаходзілася ў доўгім палітычным крызісе. Паўночная вайна і падзеі вакол яе дазвалялі ўмешвацца ў нашы ўнутраныя справы любому моцнаму суседу. Так адбылося і на гэты раз. Кароль Швецыі Карл XII хацеў мець каралём Рэчы Паспалітай свайго чалавека. І пасля некаторых ваганняў ягоны выбар спыніўся якраз на Станіславе Ляшчынскім. Ляшчынскі стаў каралём Рэчы Паспалітай па загаду маладога шведскага караля Карла XII. Увогуле выглядала на тое, што Станіслаў Ляшчынскі не надта імкнуўся быць каралём Рэчы Паспалітай. Ён ўсё-такі думаў пра айчыну. Так, ён быў у апазіцыі да Аўгуста Моцнага, але на каралеўскі трон прапаноўваў не сябе, а сына Яна Сабецкага, Якуба. На жаль, той быў выключаны з палітычнага жыцця, бо Аўгуст Моцны яго пасадзіў у вязніцу. Дванаццатага ліпеня 1704 года пад наглядам шведскіх войскаў на імправізаваным сойме ў партмесце Варшавы Станіслаў Ляшчынскі быў абраны каралём і вялікім князем. Каранацыя адбылася праз год у Варшаве. Зноў грамадства Рэчы Паспалітай аказалася расколатае на два лагеры. Адны падтрымлівалі Аўгуста II, другія – новага караля. Як казалі ў той час, адны пайшлі да Саса, другія да Ляса.
Негледзячы на пэўную падтрымку магнатаў і шляхты, улада Ляшчынскага цалкам залежала ад моцы шведскіх штыкоў. Таму пасля таго, як Карл XII быў разбіты пад Палтавай і на нашай землі зноў увайшло расійскае войска, кароль мусіў ратавацца ўцёкамі. Спачатку Станіслаў Ляшчынскі жыў у Швецыі, але пасля смерці Карла XII пераехаў у Францыю. Людовік XV дазволіў былому манарху пасяліцца ў Альзасе, прызначыўшы яму невялікую пенсію. І здавалася, гэта канец палітычным амбіцыям Станіслава Ляшчынскага. Але адбылося зусім нечаканае. Праз 6 гадоў знаходжання ў Францыі да былога манарха нечакана завітала афіцыйнае пасольства ад французскага караля прасіць Станіслава Ляшчынскага рукі ягонай дачкі. Апошні, пачуўшы гэта, ледзь не самлеў ад нечаканасці. Цяпер ён станавіўся каралеўскім цесцем. А неўзабаве пасля смерці Аўгуста II Станіслаў Ляшчынскі пры падтрымцы Францыі зноў вылучаецца на пасад Рэчы Паспалітай. І кандыдатура яго, караля са сваіх, мае падтрымку ў шляхты. Вересня 1733 года у Варшаве Станіслаў Ляшчынскі ў другі раз абвяшчаецца каралём польскім і вялікім князем літоўскім. Аднак праз 2 тыдні ён мусіў спешна з'язджаць з Варшавы. Да горада падыходзілі расійскія войскі. Праз 2 гады вайны за польскую спадчыну 26 студзеня 1736 года Станіслаў Ляшчынскі афіцыйна адмаўляецца ад трона. І зноў вяртаецца ў Францыю. Цяпер у Латарынгіі двойчы былы манарх распачынае шырокае будаўніцтва. Ягоная энергія здзіўляла сучаснікаў. Аднак мясцовыя жыхары высока яе ацанілі, даўшы Станіславу Ляшчынскаму мянушку дабрачынны. Ён заняўся прыцягненнем у герцагства, як сказалі б цяпер, інвестыцыяў, а таксама выявіў схільнасць да філасофіі. І калі мы згадваем вось гэты перыяд жыцця Станіслава Ляшчынскага, то можам яго лічыць яшчэ адным сведчаннем улучанасці нашай гісторыі ў агульнаеўрапейскі гістарычны цывілізацыйны кантэкст. Пра сілу асобы сведчыць той факт, што нават пасля смерці Аўгуста III, маючы ўжо 86 гадоў, Станіслаў Ляшчынскі зноў прапаноўваў французскаму ўраду сябе ў якасці прэтэндэнта на сталец Рэчы Паспалітай. Аднак на гэты раз ягоная кандыдатура сур'ёзна не разгледжвалася. Станіслаў Ляшчынскі пражыў амаль 90 гадоў і памёр не ад хваробы, а ў выніку няшчаснага выпадку. Згарэў каля хатняга коміна. 23 лютага 1766 года абарвалося незвычайна насычанае падзеямі жыццё гэтага энергічнага чалавека. Жыццё, што стала часткай нашай гісторыі. Можна сказаць, што гэты чалавек, дзе б ён не знаходзіўся, ён знаходзіў сабе справу. І лёс унікальны фактычна Станіслава Ляшчынскага. Я думаю, што яго можна, пра яго можна і раманы пісаць, і кіно здымаць, і не адно. Менавіта Станіславу Ляшчынскаму належыць вобразнае параўнанне Рэчы Паспалітай з калісьці велічным і магутным гмахам, які паволі разбураецца ад уласнага цяжару.